Адкрыццё новага вялікага магазина «Пра запас» для жыхароў аграгарадка Жамчужны стала сапраўдным святам. Тут жыве больш за 4,5 тысячы чалавек, шмат моладзі. Таму такога сучаснага гандлёвага аб'екта вельмі не хапала. З яго адкрыццём жыхароў павіншавалі прадстаўнікі кіраўніцтва Белкапсаюза, а таксама мясцовых улад. І вось самы урачысты момант. Чырвоная стужка перарэзана, і жамчужнінцы адправіліся за сваімі першымі пакупкамі. Магазин такого формата, я думаю, будет удобен в первую очередь для людей, потому что он фактически на 100% самообслуживании. Здесь достаточно широкий ассортимент представлен акционной продукции. Порядка 25% товара находится на открытой выкладке на палетах. Кроме этого, порядка 30% состоят на дополнительной акции, которая при покупке в одном чеке 3 одинаковых наименований, скидка на каждую из единиц представляется 10%. Выбор тут насамрэч вялікі. На плошчы ў 300 квадратных метраў размясціліся больш за 5 тысяч найменей тавараў. Акрамя хлебабулачнай, мясамалочнай, бакалейнай прадукцыі, садавіны і гародніны шырока прадстаўлены гаспадарчыя тавары, посуд, цацкі, будаўнічыя матэрыялы і інструменты. Вельмі даспадобы пакупнікам прыйшоўся і аддзел прадукцыі ўласнай вытворчасці – свініна, ялавічына і разнастайныя паўфабрыкаты ў шырокім асартыменце. Уладальнікі дысконтных карт «Мой родны кут» атрымліваюць знижку до 5% на ўсе свае пакупкі, а пасля 20 гадзін дзейнічае знижка 15% на ўсю прадукцыю ўласнай вытворчасці. Мы очень рады, что открыли у нас такой магазин. Мы очень ждали этого. Можно будет все купить в этом магазине. Не надо будет, может, ехать и в город. Готовая продукция везде и всюду, акции. Все хорошо, все нормально. Большой, уютный, акции, скидки. Вот. Очень большой плюс то, что есть строительные материалы. Магазин просто класс! Навінка для жамчужніцаў стала інтэрнэт-вітрына, з дапамогай якой можна хутка і без працэнтаў заказаць разнастайныя буйнагаспадарчыя тавары, у тым ліку мэблю і бытавую тэхніку. У наступным годзе тут плануюць заняцца дастаўкай на дом і прадуктаў харчавання, але і зараз іх можна набыць у любы зручны час. Магазин «Пра запас» на вуліцы Паркавая, 1 працуе з 9 до 22 гадзін, без выхадных, і запрашае за пакупкамі. Алена Рагуц, Евгения Мороз, Миколай Русский, телерадиокомпания «Брест».